Сёння ў праваслаўных вернікаў распачаўся калядны пост. Ён доўжыцца 40 дзён да 7 студзеня і рыхтуе вернікаў да свята Рождства Хрыстова. Калядны пост інакш называецца Піліпавым у гонар апостала Піліпа. У харчаванні на гэтыя дні ўстанаўліваецца строгі рэжым. Забаронены мясныя і малочныя прадукты, яйкі і сыр. Па хрысціянскіх традыцыях пост цялесны суправаджаецца духоўным. Гэта малітва, пакаянне, устрыманне ад спакус і дараванне крыўдаў.